Сябе паказаць, ды на іншых паглядзець. Так тлумачаць мэты свайго удзелу ў лунінецкім млыну рамеснікі. Традыцыя правядзення кірмашоў для ўсіх жадаючых, незалежна ад вобыту і месца пражывання, тут нарадзілася 3 гады таму. Ініцыятарам і арганізатарам праекта выступіў дырэктар лунінецкага краязнаўчага музея Наталья Благадзёрова. Зараз у ліку удзельнікаў не толькі мясцовыя майстры. На первой выставке у нас было 6 ремесленников, все были местные. Сейчас у нас более 10 участников. И отметить нужно то, что участники и из Минска, из Несвежа, с города Пинска, то есть они с удовольствием принимают участие в нашем проекте. Для тых, хто пакуль не можа дазволіць сабе выхад на буйныя выставачныя пляцоўкі, раённая выстава магчымасць прэзентаваць сваё майстэрства і прадукцыю на мясцовым узроўні. Так ремеснікі знаёмяцца з патэнцыяльнымі пакупнікамі і вывучаюць попыт. Да, я продаю, вот на млыне у меня продаются, на День города меня приглашают, я продаю там тоже, берут неплохо. Что берут? В основном берут обручи, заколочки, веночки. Ну и вот такие вот цветы реалистичные. Нягледзячы на цікавасць і попыт, аўтар фарфоравых кветак лічыць, што вучыцца ёй, як пачынаючаму рамесніку, яшчэ шмат. І лунінецкі млын добра ў гэтым дапамога. Згодна з ёй Алёна Зенюк з Мікашевічаў. Новое общение, новый кругозор, как поделиться своим опытом, где-то приобрести интересное знакомство. Для этого в первую очередь и создана выставка, показать свои работы, что ты можешь и что ты хочешь. Нацыянальныя лялькі, біжутэрыя і ўпрыгожванне для валасоў, вырабы з дрэва, шкла, паперы і тэкстылю. Усё гэта можна ўбачыць на другім паверсе лунінецкага краязнаўчага музея да 18 сакавіка. Тацяна Будгусаім, Евгения Мороз, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».